Пачатак нульовых. Беларусь. Лакальная хіп-хоп сцэна знаходзіцца ў глыбокім падполлі, але ў інтэрнэце з'яўляецца пункт збору, які зменіць усё. Культавы, легендарны і для многіх ностальгічны партал Брат.Інфо. Запушчаны на світанку 2000-х, сайт Брат.Інфо.ком хутка стаў галоўным лічбавым гетта краіны. Гэта быў не проста рэсурс з навінамі, гэта было сэрца і рухавік усёй культуры. Уявіце сабе, тут публікаваліся першыя эксклюзіўныя інтэрв'ю, рэцэнзіі і галоўныя дэмкі. Калі цябе не было на Брат.Інфо, цябе проста не існавала ў беларускам рэпе. Менавіта тут артысты атрымалі першы жорсткі фідбэк. Мадэратары былі суровымі, а каментатары ў галінках форуму бязліцаснымі. Сапраўдная школа выжывання для маладых MC. Але галоўная фішка Брат.Інфо – гэта афлайн-сходкі і маштабныя онлайн-батлы. На гэтых сустрэчах рэперы знаёміліся, стваралі будучыя гурты, аб'яднанні і сумесныя трэкі. Афіцыйны беларускі MC-батл збіраў сотні заявак. Людзі запісывалі дзісы, хавалі пад коўдрай сістэмныя блокі, каб не гудзелі, і давалі такі сыры хардкор, ад якога плавіліся серверы. Паралельна форум дыктаваў тренды афлайну. Кубак Беларусі па фрыстайле, першыя буйныя фестывалі. Усё гэта каардынавалася, абмяркоўвалася і асуджалася на менавіта тут. Форум перажаў злёты, капітальныя тэхнічныя збоі і доўгія перыяды афлайну, як на пачатак 2008 года, калі рэперы літаральна не знаходзілі сябе места, але кожен раз сайт вяртаўся. Напрыканцы нулявых і на пачатку дзесятых прыйшла эпоха соцсетак. Аўдыторыя пачала масава міграваць у паблікі ВК. Спецыфічная рамантыка форумных тем з подпісамі і рэпутацыямі пачала згасаць. Брат.Інфо выканаў сваю місію і ціха сышоў гісторыю, пакінуўшы пасля сябе архіў, які сфармаваў ДНК беларускага хіп-хопу. Многія з тых, хто пачынаў там як зялёны ноунейм, згодам збіралі залы па ўсём СНД. Да таго ж, арганізатары форуму былі непасрэдна датычна да легендарнай праграмы Street Beat. Да таго ж, арганізатары форуму былі непасрэдна датычна да легендарнай праграмы Street Beat. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Брат.Інфо – гэта помнік эпосе, калі рэп рабіўся не дзеля стрімінгаў, а дзеля рэспекту на раёне і ў каментарах.